Лукашенко разглядаў магчымасць уцячы праз Варшаву на пачатку поўнамасштабнага ўварвання Расіі ва Украіну. А польскія ўлады разглядалі магчымасць выкарыстання беларускай дыяспары ў тыле беларускай арміі, калі б тая напала разам з расейцамі на Украіну. Пра гэта піша ў сваёй кнізе «Польшча на вайне» польскі журналіст Збігнеў Парафяновіч, супрацоўнік газеты «Дзеннік газета правна», гэта польскае штодзённае выданне. Днямі гэтая кніжка выйшла ў Польшчы, а сёння Збігнеў Парафяновіч раскажа нам пра свае сенсацыйныя паведамленні. Вітаю, пан Збігнеў. Ведаеце, інфармацыя пра спробы Лукашэнкі даведацца пра магчымасць уцёку праз Варшаву, яна выглядае і гучыць настолькі сенсацыйна, што цяжка ўвогуле ў такое паверыць. Але давайте ўсё ж такі разбярэмся. Гэта сам Лукашэнка рабіў некі запыт. Гэта некія бліжэйшыя ягоныя паплечнікі з адміністрацыі прэзідэнта ці міністры, ці нехта з шараговых, напрыклад, чыноўнікаў. У якой форме ўсё гэта адбывалася? То есть так, же źródła, з которыми размаўляем, твердзо, же на пачатку войны. Крыніцы, з якімі я размаўляў, сцвярджаюць, што на пачатку вайны, калі Пуцін ціснуў на Лукашэнку, каб выкарыстаць узброеныя сілы Беларусі для атакі на Украіну, не сам Лукашэнка, а ягоныя людзі спрабавалі даведацца, ці магчыма выкарыстаць адзін з аэрапортаў Польшчы, калі давядзецца эвакуявацца з Беларусі. Гэта не так, што ён сам пазваніў нейкаму польскаму палітыку і спытаў, ці можна яму вылецець кудысьці з Варшавы. Відавочна, што такія рэчы такім чынам не робіцца. Мае крыніцы не раскрывалі канал, якім ён камунікаваў з польскім бокам. Але, як вы памятаеце, перыяд лютага сакавіка 22 году быў вельмі гарачым. Гэта тычыцца адносінаў і з украінцамі, і з польскім бокам. Украінцы заставаліся з ім у кантакце, каб стрымліваць яго ад удзелу беларускіх брыгадаў у нападзе на Украіну. А польскі бок камунікаваў з ім, каб у Беларусі маглі прызямліцца польскія гелікоптэры «Блэк Хок», на якіх у Беларусь прылеталі на перамовы украінцы. Як я разумею, дзесьці пры нагодзе была спроба даведацца пра польскія аэрадромы, калі б Пуцін вырашыў памяняць Лукашэнку на кагосьці больш пакорлівага, што да просьбаў і пагрозаў Крамля. Як і кожны іншы дыктатар, Лукашэнка баязлівец. Тое, што ён бегаў з АК-47 у 20-м годзе, не азначае, што гэта адважны чалавек. Калі нехта надзявае форму, то гэта яшчэ не значыць, што ён робіцца ваяром. Ён такі адважны, што кідае ў турму пачобута іншых журналістаў або беларускіх актывістаў. Яго адвага бачная ў тым, як ён пераследуе смелых беларускіх журналістак, якіх судзяць у клетках. Па праўдзе, ён выдатна разумее, што ягоны лёс, прынамсі на першым этапе вайны, залежаў ад Пуціна. Зразумела, што дынаміка яго адносінаў з Пуціным непастаянная, яна мяняецца. Пасля путчу Прыгожына яго рэйтынг у адносінах з Пуціным вырас, бо ён ізноў стаў патрэбным Пуціну. Але на пачатку вайны, пакуль Пуцін не зразумеў, што ён не ў стане выйграць сухаземную вайну і захапіць Кіеў, Харкаў ці іншы вялікі горад, то ўсё было кепска. Адсюль і разлікі Лукашэнкі. Згадайце, як загінуў Прыгожын ад стрэлу сістэмы «Бук». Лукашэнка цудоўна разумеў, што Беларусь пад поўным кантролем расейскай проціпаветранай абароны. З тэрыторыі Беларусі запускалі расійскія балістычныя і манеўровыя снарады. Над Беларусю ляталі два мігі з кінжаламі. Ён выдатна разумеў, што без згоды Пуціна паветраная прастора Беларусі для яго зачыненая. Ён, вядома ж, мог лятаць трасу Менск-Масква або ў Пецярбург, але пра палёты ў нечаканым для расейцаў кірунку не магло быць і гаворкі. Таму, як і кожнаму дыктатару з баязлівай натурай, яму быў патрэбны варыянт уцёкаў. А каб уцячы ў Афрыку, Кітай або Венесуэлу, яму спачатку трэба трапіць па зямлі з Беларусі ў Літву ці Польшчу. Вы, пэўна ж, памятаеце чуткі пра ягоную смерць, пра ягоны стан здароўя, што ён памёр. Чуткі пра вельмі кепскі фізічны стан пацвярджалі яго вельмі слабую пазіцыю. Кожная інфармацыя, якая датычыць здароўя лідараў такога тыпу, як Лукашэнка, Пуцін ці Кадыраў, гэта заўсёды спроба даведацца ў ягоным атачэнні, што адбылося б, калі б асоба нумар адзін мела нейкія праблемы. Часткова гэта робіцца, каб даведацца пра стаўленне паплечнікаў дыктатара, але найперш задача ў тым, каб знізіць ранг дыктатара, які не можа эфектыўна кіраваць сістэмай і рэпрэсіямі. Таму версія маіх суразмоўцаў гучыць вельмі надзейна, хоць без дэталяў, хто і як у гэтым удзельнічаў. Але гэтая версія цалкам рэальная. Але та версія о тым, што ён мог сандаваць папросту такую опцію, ёсць як найбардзі рэальна. Збігнеў, а як на гэтыя просьбы адрэагаваў польскі бок? Ці ёсць у вас некая інфармацыя на гэты конт?
po prostu moje źródła prosiły o to, aby te pewne elementy nie ujrzały światła dziennego. Ja muszę to uwzględnić. Moje krynicy prosili mnie, aby pewne detale nie stali wiadomymi громадськості. І я мусив это уличить. Питання делікатне, тому в книзі это подадено складано. Криниці анонімні. Некоторые речі были настолько конфиденційними, что они не могли быть опубликованы. И они дотичать и миграційного кризису, и справи Почобута, усяго того, что вимагає от нас отказності під час комунікації з читачом. При комунікуванні з читальником. Вы так само написали у книзе про то, что эта спроба доведаться небыто про магчимость эвакуации отбывалась у первые дни полномасштабного уварвания, когда Путин, эта цитата, натискал на Лукашенко с метой уварвания так само белорусской армии. То бок такие потребования, как белорусская армия удельничала у полномасштабной войне, яны саправды гучали. И, ведаете, у России своего населенства и войска достаткова, навошта им такая малая Беларусь? Беларусь, очевидно, она может помнить, что есть мала, не мала, но она есть положена стратегично. Вы можете сказать, что она малая, а Беларусь размещенная у стратегично важным месте. Это держава, высунутая клином в бок НАТО. Менавіта тому Путин намагается перетворить Беларусь под керавництвом Лукашенко в войсковую округу Российской Федерации. Коли глибей задуматься, то мы не ведаем, что записано у войсковых домовленностях помеж Лукашенком и Путиным на кон того, як армия керуется и тією надалей керуюць беларусы. Мы не ведаем, навошта беларускія самалёты Су-25 абсталяваныя для нясення ядзернай зброі. Гэта аналізуюць найлепшыя паліталагічныя розумы свету. Можам толькі здагадвацца, што Пуцін спрабуе дамагчыся фактычна вайсковай анексіі Беларусі, каб выкарыстоўваць яе вайсковую інфраструктуру ў ваенных мэтах. Менавіта дзеля гэтага ў Беларусі застаюцца элементы постгрупы Вагнера. Гэта робіцца, каб навучыць беларускую армію весці рэальныя баявыя дзеянні, бо з часоў вайны ў Афганістане беларусы не ўдзельнічалі ў вайсковых канфліктах. А гэта былі часы СССР. Думаю, што расійскі бок разумее, у якім стане знаходзіцца беларуская армія пад кіраўніцтвам Лукашэнкі. І наступнае пытанне, а якія настроі пануюць у беларускай арміі? И ти хотела бы я набрать удел у войне супроть Украины? У Беларуси Украину не воспринимают, как ворожую державу. То, что Лукашенко идет на брудную супрацу с Путиным, еще не значит, что среднестатистичный белорусский солдат воспринимает Украину как державу, которая несет погрозу. Это абсурд и складанная психологическая проблема для Путина, который воспринимает Беларусь как потенциальный ковалок для аннексии. Тут есть шмат питальников. Что сталося б, коли бы Лукашенко принял решение выкарыстаць беларускае войска супраць Украіны? Ці не атрымалася б так, што войска яго не паслухала б? І тады сітуацыя для яго была б значна горшай, чым захаванне пэўнага балянсу паміж украінцамі і Пуціным. Адзін з тезісаў кажа, што ён не выкарыстаў армію менавіта з гэтай прычыны. Ён баяўся раздаць зброю і амуніцыю, каб гэта не абярнулася супраць яго. Мы ведаем логіку, паводле якой Лукашэнка будуе апарат бяспекі. Ён робіць стаўку на такія адзінкі, як Алмаз, на спецназ МУС. Калі мы паглядзім, каго вучылі вагнераўцы і цяпер вучаць пост-вагнераўцы, то гэта вельмі часта аналігі ўкраінскага беркуту, адзінкі, якія служаць для задушэння пратэстаў, а не ўзброеныя сілы. Бо нават Лукашэнка не ўпэўнены ў настроях у беларускай арміі, у тым, як павялі б сябе салдаты, калі б ён мусіў прыняць нейкае радыкальнае рашэнне на конт Украіны. Хоць ён можа шмат казаць, выступаць як вялікі палкаводзец гэтай арміі. Незалежна ад таго, наколькі непараўнальная была сітуацыя Януковіча і Лукашэнкі, Януковіч прайграў на тым, як ён кантраляваў сілавыя структуры ў 14-м годзе. Тады адбылася вядомая нарада, калі ён спытаў генералаў, ці падтрымаюць яны расправу Майдану. Усе сказалі, што так, але ў выніку ніхто не падтрымаў. Паветрадэсантная адзінка, якая ехала з тагачаснага Днепрапетроўску ў Кіеў, не даехала ў выніку аварыі цягніка. Не выключена, што тое самае адбылося б і ў Беларусі, што не з'явіліся б нейкія неакрэсленыя абставіны, якія не спрыяюць выкарыстанню арміі на загад дыктатара. Акалічнасці, якія не спрыяюць ужыццю сіл збройных на розказ дыктатора. Дарэчы, днямі лідар кіроўнай партыі ва ўкраіне «Слуга народу» Давід Арахамія раскрыў падрабязнасці тэлефоннага званка Лукашэнкі да Зеленскага, прынамсі гэтай размовы, здаецца, ў першы вечар вайны, і нібыта Лукашэнка сказаў там, што ён нічога не можа зрабіць для таго, каб расейцы
не могли не уваходить на территорию Украины с боку Беларуси, або, например, стрелять по Украине с боку Беларуси. Как вы сами думаете, вот, маючи эту информацию со своего боку, и саправды такое что-то могло отбыться? Так, же то есть вариант właśnie ten, о котором разговаривали. Это менавіта тое, про что мы размаўлялі. У Лукашэнкі не было упэўненасці, як сябе павядзе армія пасля загаду напасці на Украіну. Адсюль, як я разумею, ціск Расіі наконт змены сістэмы камандавання беларускай арміі. Усе гэтыя перамовы паміж Шайгу і беларускім бокам зводзяцца да таго, каб беларуская армія функцыянавала як саюзніцкі кампанент і каб ёю фактычна кіравалі расейцы. У размове, якую вы згадалі, ішлося пра тое, што Лукашэнка мог не ведаць пра напад з беларускага боку. Памятаю сваю размову некалькі гадоў таму, задоўга да вайны, з адным з былых супрацоўнікаў сілавых структураў Беларусі, які сказаў наўпрост, што Пуцін можа і не пытацца ў Лукашэнкі пра такі дазвол і што яму не патрэбная згода на напад з беларускай тэрыторыі. Скажу шчыра, што 24-25 лютага я ўзгадаў гэтыя словы як прарочыя. Лукашэнка сапраўды апынуўся ў вельмі нецікавай сітуацыі з лютага 20 году і дакуль гэтая вайна не пачала быць для Пуціна прайграным наступам. Бо ў сухаземным вымярэнні, не гледзячы ні на што, Пуцін ва ўкраіне згамбіўся. Паўжэнне Лукашэнкі было бардзо нецікава. У кнізе вы таксама ўзгадваеце прыезд украінскай дэлегацыі, дакладней прылёт украінскай дэлегацыі ў Беларусь на мірныя перамовы, якія адбываліся ў Гомелі на пачатку самым вайны. І яны прыляталі на польскіх гелікоптарах, там прызямляліся дзесьці ў Белавежскай пушчы і пазней іх ужо украінцаў везлі ў Гомель. І суправаджаў нібыта украінскую дэлегацыю супрацоўнік тагачаснай канцелярыі польскага прэм'ера, міністр Міхал Дворчык. Польшча тады ўжо была ворагам нумар адзін для беларускай прапаганды, для беларускіх чыноўнікаў. А якая была тады атмасфера гэтых візытаў? Мои размовцы вспоминаюць о тым, што те згоды пісемне на тэмат Мае суразмоўцы ўспамінаюць, што пісьмовая згода на прызямленне польскіх гелікоптэраў у Беларусі выдавалася ў апошнюю хвіліну. Гэта было даволі праблематычна, бо калі машыны выляталі з Польшчы, нічога не было зразумела. Нібыта паміж палітыкамі была згода, што можна ляцець, але нельга было выключыць інцыдэнтаў з гелікоптэрам. Той факт, што пісьмовая згода выдавалася, сведчыць, што неафіцыйныя каналы сувязі паміж Польшчай і Беларусю існавалі і існуюць. Гэта механізмы, захаваныя для вырашэння найважнейшых пытанняў. Але нельга не сказаць, што з польшага боку да Лукашэнкі нулявы ўзровень даверу. Ад моманту міграцыйнага крызісу ён успрымаецца як асоба цалкам скампраметаваная, якая, на жаль, разам з Пуціным ударыла па Польшчы пры дапамозе мігрантаў. Але ўсе тры краіны, Польшча, Украіна і Беларусь, былі ў той момант зацікаўленыя даць шанец деэскаляцыі таго, што пачалося 24 лютага. Таму ў інтарэсе ўсіх бакоў было беспраблемнае перамяшчэнне украінскай дэлегацыі, у тым ліку міністра Рэзнікава ў Беларусь і прызямленне ў Беларусі з польскім экіпажам і міністрам на борце. Гэта быў ключавы інтарэс, і беларускі бок у апошні момант выдаў гэтыя дазволы на паперы. Дарэчы, з вашай кнігі вынікае, што Польшча, па сутнасці, даведалася пра пачатак вайны за некалькі гадзін, менавіта праз Беларусь, паколькі расійская армія тады спыніла падачу радыёсігналу на тэрыторыі Беларусі. Дакладне так, но то было па стороне польскай. Польскі бок зразумеў, што ўварванне пачнецца і з беларускага боку, бо і на беларускім баку сувязь паміж расійскімі адзінкамі спынілася. Гэта тыповая дэталь, якая сведчыць, што неўзабаве пачнуцца актыўныя баявыя дзеянні, а ўсе загады былі аддадзеныя без прыладаў прыёму перадачы сігналу. Якбы без ужыцця ўрządzeń надавча-адбёрчых. У кнізе вы таксама прыводзіце цытату палітыка затачэння прэзідэнта Дуды пра тое, што калі б Беларусь уварвалася разам з Расіяй на Украіну, тады б была ідэя скарыстаць беларускую дыяспору ў тыле арміі, каб праводзіць там шкодніцкую дзейнасць. Як вы самі разумееце сэнс гэтых словаў? Страна Польска, мои размовцы ясно даем до зразумения, что на Беларуси існее środowiska в ресортах силовых, которые са нехентны. Польский бок, мои суразмовцы, дали ясно зразуметь, что в силовых структурах Беларуси есть азародки, якія негативно ставятся до Лукашенки. Мы это бачили на прикладе диверсии на чыгунцы. Але есть так само асяродки у Польщі, представленные полком Калиновского, якія разумеюць, что владу в Беларуси нельга изменить только мирными протестами. Это махчима гучыць жорстка, але польскі бок глядзіць з пэўным недаверам на асяродкі, якія разглядаюць сілавы варыянт. Ёсць шмат прычынаў, напрыклад, інфільтрацыя з боку КДБ
У атачэнні гэтых асяродкаў могуць быць самыя розныя людзі. Але ў першыя дні вайны, калі сапраўды разглядаўся сцэнар патэнцыйнага нападу з боку Беларусі, асноўным пытаннем было, ці далучыцца да вайны Беларусь, ці стане чарговай краінай. І тады разглядаўся варыянт выкарыстання мігрантскіх асяродкаў, каб стварыць з іх групы, якія маглі б дзейнічаць у тыле арміі, якая атакуе з поўначы разам з Расіяй. Але з тых размоваў, якія я правёў, у мяне складваецца ўражанне, што гэта быў даволі тэарэтычны варыянт, гіпатэтычнае разважанне, а што было б, калі б. Не ішлося пра выкарыстанне нейкіх канкрэтных арганізацыяў. Я думаю, што моцныя сувязі паміж дзяржавай і беларускімі вайсковымі адзінкамі ва ўкраіне. Гэта полк Каліноўскага, які браў удзел у абароне Бахмуту. І ўкраінскі бок сапраўды разглядае гэтыя беларускія фармаванні як патэнцыйны фактар у беларускай палітыцы. Калі нейкі момант рэжым Лукашэнкі пачне хістацца. Гэта фармаванне, якое было ў баі, набралася адвагі ў Бахмуце. Нейкі падобны стыль мыслення быў і ў Польшчы, але на мою думку, на высокім узроўні абстракцыі. Гэта ўсё было вельмі тэарэтычна, не датычыла нейкіх канкрэтных арганізацыяў. Гэта хутчэй была формула, якую трэба было выкарыстаць, калі б вайна сапраўды пачалася. Збігнеў, і апошняе пытанне, у Польшчы зараз змяняецца ўрад. Як вы лічыце, ці магчыма некая размарозка адносінаў, на якую прынамсі на словах спадзяецца рэжым Лукашэнкі? Wie pan co, są, zdania są podzielone, bo ja też sądowałem w elitach tych platformerskich, które idą po władzę. Думкі тут падзеленыя. Я спрабаваў зразумець пазіцыю элітаў грамадзянскай платформы, якая неўзабаве атрымае ўладу. Частка, звязаная з будучымі сілавымі структурамі, перакананая, што Лукашэнка паспрабуе тэставаць новы ўрад міграцыйным крызісам. Захоча паглядзець на рэакцыю новага ўраду, як ён будзе сябе паводзіць, як ён сябе павядзе пасля ўзмацнення крызісу на мяжы. Але ёсць іншыя галасы. Мой калега, журналіст Міхал Патоцкі, магчыма, адзін з найлепшых знаўцаў беларускай палітыкі ў Польшчы, лічыць, што адбудзецца адліга, спробы гуляць па чобутам, што Лукашэнка захоча патаргавацца польскім журналістам, каб размарозіць адносіны. Але эліты Лукашэнкі павінны разумець, што нягледзячы на тое, як кепска ўспрымае Сікорскага цяперашняя ўлада ў Польшчы, пасля выбараў 10-го году і сітуацыі з Някляевым, ён разумее, што з іншага боку ён бязлітасны гулец. Думаю, яго не ўдасца лёгка абдурыць. І мысля, што можа не даць лёгка набраць. Дзякуй вялікі, Збігнеў, а я нагадаю нашым гледачам, што сёння маім госцем быў польскі журналіст, аўтар кнігі «Польшча на вайне» Збігнеў Парафяновіч. А вы глядзелі канал «Свабода прэміум». Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.